Кніга Ярэміі, раздзел 21. Слова, якое было Ярэміі ад Господа, калі цар Сэдэцыя паслаў да яго Пасура, сына Мэльхі, і святара Сафонію, сына Маасіі, каб яму сказалі: «Спытай пра нас Господа, бо Набукаданосар, цар Бабілона, абвясціў нам вайну. Можа, Господ учыніць нам штосьці паводле ўсіх цудаў сваіх, ды той адступіць ад нас?» І сказаў ім Ярэмія: «Так адкажыце Сэдэцыі. Гэта кажа Господ Бог Ізраіля. Вось, я адвярну назад зброю, якая ў вашых руках, і з якой вы ваюеце супраць цара Бабілонскага і халдэяў, якія аблягаюць вас звонку муроў. І збяру яе ў сярэдзіне гэтага горада. І буду ваяваць я супраць вас узнятую рукою і дужым плячом, з гневам, лютаваннем і вялікім абурэннем. І паб'ю жыхароў гэтага горада, людзей і жывёлу. Паўміраюць яны ад вялікай пошасці. А потым, кажа Господ, я выдам Сэдэцыю цара юдэйскага і слуг яго, і народ яго, які ацалеюць у гэтым горадзе ад заразы, ад меча і ад голаду, у рукі Набукаданосара, цара Бабілонскага, ды ў рукі ворагаў іх, ды ў рукі тых, якія цікуюць на іх душу. І ён заб'е іх вастрыём меча, і не будзе іх шкадаваць, не будзе мець літасці, ні міласэрнасці. І скажы гэтаму народу: гэта кажа Господ. Вось, я прапаную вам дарогу жыцця і дарогу смерці. Хто застанецца ў гэтым горадзе, памрэ ад меча, голаду і заразы. Хто ж выйдзе, каб аддацца ў няволю халдэям, якія аблягаюць вас, будзе жыць, ды будзе яму душа яго замест здабычы. Накіраваў бо я сваё аблічча на гэты горад на ліха, а не на дабро, кажа Господ. Будзе ён выдадзены ў рукі цара Бабілонскага, які спаліць яго агнём. Адносна дома цара юдэйскага слухайце слова Господа. Дом Давіда, гэта кажа Господ. Судзіце справядліва раніцай, вызваляйце прыгнечанага з рукі крыўдзіцеля, каб часам не ўзняўся гнеў мой, як агонь, ды не разгарэўся так, што не будзе каму загасіць з прычыны ліхоты учынкаў вашых. Вось, я да цябе, жыхарка даліны, скала на раўніне, кажа Господ. Вы гаворыце, хто нападзе на нас, і хто ўвойдзе ў дамы нашы. Я пакараю вас паводле плёну учынкаў вашых, кажа Господ, і запалю агонь у лесе яе, і паглыне ён усё вакол яе.